я хацеў десакралізаваць тыя метады, якімі карыстаюцца інстытуцыі ўлады для падаўлення волі людзей за кратамі. Усе гэтыя метады, ну, усе, мусіць, пэўную частку, я пастараўся скрыць, прэпарыраваць, дзесьці навуковым, дзесьці публіцыстычным метадам, і паказаць іх вам, паказаць ім людзям, якія нават, дай Бог, ніколі не будуць у тут. Прысутнічае в СІЗО і на зонах, это вот, уявіце сабе храм цэнтральны у 6 вечара, там, в адзіну піку, зарабіце там аплаву, садзіце іх па камерах, это будуць тыя ж самыя людзі. Калі кажуць пра жорсткасць у турме, это хутчэй не пра тое, што там сапраўды сядзяць некія страшныя людзі, не зразумела адкуль узяўшыся, якія творяць там жахлівыя рэчы. Это, в прынцыпе, пра прыроду чалавека, што чалавек, які замкнёны у звужанай прасторы, ён пачынае выбудоўваць не просто іерархію, якая не ёсць дрэнна сам па сябе, а вельмі агрэсіўную іерархію. Нікому не перажываць гэты досвід на сабе, тое, што не меў гэтага досвіду, лепш чытайце хорошыя кніжкі. Нашага часу, і хлопцы з'яўляюцца такімі радавымі, шараговымі ўдзельнікамі, да супраціву, супраць аўтарытарнага рэжыму, кожны са сваіх, са свайго пункту погляду, ну, можа быць, за гэта ёсць цікавасць гэтых кніжак, бо яны не паўтараюцца, іх пішуць розныя людзі, але па вялікім рахунку пішуць пра адно і тое ж. Вось. Але пішуць па-свойму, зноў розны погляд.